Шчыра скажу, гэта самая складаная перадача, якую я записывала. Бо ўсё, чым тут дзялюся, перажыла на ўласным досведзе. Ёсць людзі з выразным выломам унутры. Як жыць, каб ён не балеў? Чым яго запоўніць? Чаму мы не заўсёды адчуваем прысутнасць Бога побач? І ці ёсць спосабы адчуць яе? Я даследавала Біблію і знайшла адказы. Праходзьце, калі ласка. Сядай утульна. Я дам табе ключ ад пакою сустрэч. Сустрэч з Богам. І ты заўсёды зможаш уваходзіць туды. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі. Я Тацяна Немчанінава, і гэта наша ўжо 6-я сустрэча. Амаль 2 месяцы ў кампаніі аднадумцаў і атмасферы прыняцця. Менавіта таму я наважылася гаварыць на такую няпростую, вельмі асабістую для мяне тэму. Адкрыю вам душу, даверу свае слабасці, або спадзяюся, некаму гэта дапаможа. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Часам да мяне прыходзіць пачуццё адзіноты. Я магу сядзець у коле блізкіх сяброў, цёплай, добрай кампаніі і раптам адчуць сябе самай самотнай у свеце. Гэта прыходзіць незалежна ад сітуацыі і наваколля. Аднойчы я адчула гэта падчас шпацыру, ішла па горадзе і адчувала беспрычынную адзіноту, якая ледзяніла маю душу. У той момант мне падавалася, што я ведаю лекі ад яе. Я думала, што трэба паразмаўляць з чалавекам, якому я давяраю, якога люблю, які з'яўляецца для мяне аўтарытэтам. І я ўявіла канкрэтнага чалавека, якому магла б даверыць такі свой стан і атрымаць падтрымку. Гэта павінна было даць мне палёгку. І вось цуд. Па дарозе я сустракаю менавіта гэтага чалавека. Ён ідзе, ветліва ўсміхаецца, задае дзяжурныя пытанні і спяшаецца па сваіх справах. Заўважыўшы, што са мной нешта не так, зразумеўшы, што мне патрэбна дапамога, але насамрэч не маючы лекаў ад маёй адзіноты. Так Бог паказаў мне, што ніводзін чалавек у свеце не здольны запоўніць унутраную пустэчу іншага. У той момант на мяне рухнула бетонная пліта, прыціснуўшы, нават уціснуўшы мяне ў зямлю. Я правалілася ў глыбокую яму, якая не мае дна. Тое, на што я спадзявалася, было знішчана на маіх вачах. І іншых варыянтаў у мяне тады не было. Але такія сітуацыі здараюцца менавіта для таго, каб мы шукалі лекаў у таго, хто здольны нам іх даць. Каб мы хадзілі ў прысутнасці таго, каго не можам бачыць вачыма, але хто дакладна да самага фігурнага вылому можа запоўніць нашу унутраную дзірку. Тады я на аўтамаце дайшла да бліжэйшай кавярні, набыла каву і, не жадаючы піць яе ў адзіноце, запрасіла на каву Ісуса. Я запыталася, ці мае ён час на мяне, ці можа пабыць побач у гэтыя хвіліны. І ведаеце, Ісус ніколі не адмаўляе. Калі вы маеце патрэбу ў яго прысутнасці, калі вам кепска ці, наадварот, вельмі добра, у яго няма больш важнай справы, чым быць побач. Мне стала лягчэй. Я не атрымала адказы на ўсе свае пытанні, са мной не перасталі здарацца такія прыступы адзіноты, але цяпер я ведаю, хто можа адагрэць мяне ад іх. Быць жанчынай – дар Божы. Яшчэ раз такі прыступ адзіноты здарыўся са мной ноччу. Нічога не прадвяшчала гэты стан, я ўклала маленькую дачку, побач спаў муж, на суседнім ложку сапеў сын, і, нягледзячы на атачэнне блізкіх людзей, я раптам правалілася ў бяздонную яміну самоты. Спаць было немагчыма, а будзіць кагосьці бессэнсоўна, я ўжо разумела, што ніхто з іх не вінаваты і ніхто не зможа дапамагчы. Я пайшла на кухню і разгарнула Біблію ў выпадковым месцы.
І проста перад маімі вачыма быў верш: «Не бойся, бо я з табою. Не азірайся па баках, бо я Бог твой. Я ўмацую цябе і дапамагу табе і падтрымаю цябе правіцай праведнасці маёй». Бог даў нам сродкі змагацца з д'ябальскімі атакамі. Калі змей шэпча: «Ты адзін, ты нічога не маеш, не ўмееш любіць, цябе ніхто не любіць», Бог кажа: «Я гатовы слухаць цябе днём і ноччу. Размаўляй са мной, даверся мне. Я пакінуў табе сваё слова, чытай. Я дам адказы на ўсе твае пытанні і праганю хлусню. Ты не можаш быць адна, бо ты са мной. Ты не можаш быць нелюбімай, бо я палюбіў цябе так, што ўзышоў на крыж і аддаў сваё жыццё. Ты маеш пустэчу ўнутры, каб я мог напаўняць цябе. І праз яе ты адчуваеш, калі аддаляешся ад мяне. Звяртайся да мяне. Запрашай на каву, гавары, спявай, плач, слухай мяне. У мяне ёсць усё, што табе патрэбна і чаго не можа даць ні гэты свет, ніводны чалавек у гэтым свеце. Любоў мужа, сына, дачкі не заменіць маю любоў. Яна ні з чым не параўнальная. І я даю яе тады, калі ты адкрываешся на маю прысутнасць і на маю любоў.
этой кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, ці здараліся з вамі такія прыступы адзіноты? І што вам дапамагло? Пішыце свае гісторыі ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на паштовы адрас рэдакцыі. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Нядаўна мне пажадалі, каб адчуванне Божай прысутнасці ніколі не пакідала. І я задумалася, ці сапраўды пражываю гэта на ўзроўні пачуццяў. Хутчэй ведаю, веру, што Бог побач, але вельмі рэдка адчуваю. Чаму ж так адбываецца? Разбіраемся з дапамогай Божага слова. У кнізе Егошуа, 2 раздзел, 11 верш, ёсць такія словы. «Господ Бог ваш, Ён Бог у небе высока і на зямлі нізка». То бок ён прысутнічае не толькі недзе там, у іншым вымярэнні, але адначасова і тут, побач з намі. І гэта цытата са старога запавету, калі Ісус яшчэ не нарадзіўся. Потым Бог у абліччы чалавека прыйшоў на зямлю. Ён жыў тут, як мы з вамі, і памёр, як чалавек. Але за 3 дні Ісус перамог смерць, перамяніў спрадвечны закон існавання. Ён ажыў. Смерць з таго часу перастала мець уладу. Яна больш не можа трымаць чалавека ў сваіх абдымках вечна. І калі Ісус уваскросшы вярнуўся да Айца на нябесны трон, ён пакінуў сваім паслядоўнікам памочніка, Духа Святога. Мы ходзім у яго прысутнасці. Але чаму ўсё ж такі не адчуваем? Божая прысутнасць не пазбаўляе нас ад зла і нават не замінае чалавеку грашыць. Калі Бог 40 гадоў вадзіў габрэйскі народ па пустыні, ён сам насам размаўляў з іх лідарам Майсеем. Ён паказваў ім шлях і час, калі трэба збірацца ў дарогу, калі спыняцца. Сам паказваў. Па законе той, хто ўбачыць Бога, мусіць памерці. Таму Господ не з'яўляў ім сваё аблічча, а быў з імі у воблачным слупе днём і ў выглядзе вогненнага слупа ўначы, асвятляючы дарогу. Божая прысутнасць была не ўяўнай, а фізічнай. Вось ён, вось яго вадзіцельства, цуды, ежа з неба, ацаленне ад змяіных укусаў. Але чалавеку і гэтага мала. Колькі разоў яны адчайваліся, збіраліся вярнуцца ў жудасныя умовы Егіпту, не верылі, адступаліся ад Господа і нават стварылі ідалаў у яго ж прысутнасці і пачалі ім пакланяцца. Мы такія самыя. Адчуваем Божую прысутнасць, ці робім выгляд, што яго няма, нас усё адно цягне да кепскага. Аднойчы Бог сказаў Майсею, што калі той памрэ, народ зноў адступіцца ад Бога, будзе пакланяцца чужым балванам. І ўзгарыцца гнеў мой супраць яго, і я, хаваючы, схаваю аблічча маё у той дзень з прычыны ўсёй ліхоты, якую ён учыніў, бо ён павярнуўся да багоў чужых. Бог наўмысна забараняе нам адчуваць яго прысутнасць у знак пакарання. У першым пасланні Пятра знаходзім пацверджанне, бо вочы Господа на праведных і вушы ягоныя да просьбаў іхніх, але аблічча Господа супраць тых, якія робяць ліхое. Прарок Ісая таксама ўсклікае: «Бо беззаконні вашыя аддзялілі вас ад Бога вашага, і грахі вашыя схавалі аблічча ягонае ад вас, каб ён вас не чуў». Мы не бачым яго, бо самі знаходзімся ў граху. Але бывае і іншая прычына. Калі мы праходзім цяжкія часы, Біблія называе іх пустыняй. Герой Йоў быў моцна дабраславёным. Сям'я, дом, багацце, слугі, здароўе, куды ні глянь, усё ў яго добра. І раптам у адзін момант ён страчвае ўсё. Шматлікіх жывёлаў яго забралі ворагі. Слугаў забілі, дом рухнуў, дзеці загінулі, а самога Йова з галавы да ног пакрывае праказа. Чалавек гніе зажыва. Бог побач,
Ён бачыў усё, што здарылася. Больш за тое, гэта Бог дазволіў д'яблу знішчыць усе дабраславенні Ёва, каб праверыць яго вернасць. Ці толькі ў шчасці гэты чалавек праведны? Бог стаіць побач і назірае. Самае каштоўнае для яго душа Ёва. Ці застанецца яна чыстай? Які ён будзе, калі страціць усё? Бог верыць у вернасць Ёва. Ён паручыўся за яго перад мярзотнікам шатанам. І Ёў сапраўды застанецца верным да канца. Але ў гэты перыяд найцяжэйшых выпрабаванняў ён не адчувае Божай прысутнасці. «Чаму ты хаваеш аблічча тваё і лічыш мяне за ворага для цябе?» – пытаецца Ёў у Бога. Ведаеце такую светскую прыповесць? Чалавек памірае, трапляе ў рай, Бог паказвае яго жыццёвыя сляды. І побач заўжды яшчэ адна пара ног. «Я быў заўсёды з табой». А чалавек пытаецца: «Вось тут, калі мне было цяжка, на пяску толькі адна пара слядоў. Чаму ты мяне пакінуў?» А Бог адказвае: «Гэта мае сляды. Тут я нёс цябе на руках». Прыклады Давіда і Ёва з Бібліі паказваюць, што ёсць у гэтым нейкая рацыя. Нам так цяжка, што ўсе эмоцыі скіраваныя ўнутр сябе. Так баліць, што мы не здольныя ўбачыць Бога, але Ён побач. Нават у Ісуса быў момант, калі ён перастаў адчуваць сувязь з нябесным татам. Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» – прастагнаў Божы сын пасля некалькіх гадзінаў нясцерпных пакутаў на крыжы. Такім чынам, ад Бога нас аддаляе першае грэх, другое пакуты. І яшчэ адзін момант. Думаю, ніхто ніколі не бачыў Бога менавіта з гэтай прычыны. Мы не можам ведаць, як ён выглядае, але некаторыя прароцтвы і кніга адкрыцця даюць нам малыя звесткі яго велічы. Ад аблічча яго ўцяклі неба і зямля, і не знайшлося месца для іх. Перад ім плавіліся горы. Самы вялізны храм на зямлі мог змясціць толькі крысо яго шатаў. Бог настолькі велічны і неспасцігальны, што нам, зямным, не змясціць і не перажыць яго поўнай прысутнасці. Перад абліччам тваім поўня радасці, праваруч цябе раскоша заўсёды. Намякае на сустрэчу ў вечнай будучыні Псальм 16. Яе мы і чакаем. А пакуль тут будзем шукаць хаця б намёк на прысутнасць Господа. Падзялюся некаторымі спосабамі, якія я знайшла ў Бібліі. Псальмяр Асаф кажа: «Шукайце Господа і сілу ягоную, шукайце аблічча ягонае заўсёды. Узгадвайце цудоўныя дзеі ягоныя, якія ён зрабіў, цуды ягоныя і прысуды вуснаў ягоных». То бок адзін са спосабаў знайсці прысутнасць Божую – узгадаць цуды, якія ён зрабіў для вас. А яны ва ўсім. Мая знаёмая ўзяла сабе за практыку заўважаць па 3 цуды за дзень. І ведаеце, атрымліваецца значна больш. Яна ўжо не можа спыніцца. Цуды самі сыплюцца на яе. Таму што Бог бачыць нашыя старанні і ўзнагароджвае за іх. Ёсць і іншыя спосабы адчуць Божую прысутнасць. У Евангеліі ад Лукі запісана такая гісторыя. Аднойчы Ісус узяў 3 сваіх вучняў і ўзышоў на гару маліцца. І калі ён маліўся, стаўся выгляд аблічча ягонага іншым, і адзенне ягонае сталася белым, бліскучым, і стаўся голас з воблака, які сказаў: «Гэта ёсць сын мой улюбёны, яго слухайце». Бог пацвердзіў людзям, якія без доказаў паверылі, што Ісус не проста чалавек, а Божы сын, пасланы на зямлю з місіяй. Там жа на гары ім з'яўляюцца Майсей і Ілля, старазапаветныя прарокі, якія даўно памерлі. Яны размаўляюць з Ісусам, але сам Бог Айцец не спускаецца да іх на гару. Ён прамаўляе голасам з воблака. І нават са сваім улюбёным сынам ён не размаўляе першым. Бачыце, ён трымаецца на адлегласці і адказвае пасля малітвы. Мы мусім быць падрыхтаванымі да Божай прысутнасці, настроенымі адчуць яе. Малітва – гэта размова з Богам, і каб пачуць яго адказ, нам трэба загаварыць першымі. А здаралася з вамі такое, што моліцеся, а адказаў не чутна.
куст не палае, аблічча Божага не відаць, прысутнасць не адчуваецца. Са мной здаралася і не аднойчы, бо малітва бывае хуткай, на хаду, павярхоўная, для галачкі. Тут жа як з чалавекам, чым даўжэй і шчырэй прамаўляеш, тым больш і ён адкрываецца табе. Менавіта гарачая малітва растаплівае ледзяное паветра, і яго запаўняюць абдымкі Ісуса. Яшчэ адзін спосаб выразна адчуць Бога – гэта хвала. Служыце Господу з радасцю, прыходзьце перад аблічча ягонае з хвалою, чытаем у 100-м псальме. Станьма перад абліччам ягоным з падзякаю, гімны ўсклікайма яму. Калі вам даводзілася быць на вечары хвалы, то вы не зможаце забыць яго асаблівую атмасферу. Шмат людзей разам збіраюцца і праслаўляюць Бога спевамі, моляцца, дзякуюць. Паветра там гусцее, сэрца насычаецца, а ў галаву прыходзяць ясныя адказы на пытанні. Прарок Данііл, здаецца, заўсёды хадзіў у Божай прысутнасці. Ён жыў у складаных умовах, у чужой краіне, пры двары валадара, які прымушаў увесь народ пакланяцца залатому ідалу пад страхам смерці. Але Данііл мала таго, што не палохаўся, цвёрда стаяў сваёй веры, дык ён яшчэ і змог заваяваць пашану ў той краіне. Ён дакладна мусіць ведаць сакрэт асаблівых стасункаў з Богам. Дык вось Данііл кажа: «І я звярнуў аблічча маё да Господа Бога, каб шукаць яго ў малітве і маленнях, у посце, зрэбніцы і попеле». 5 умоў для пошуку Господа ад Данііла. Першы – малітва. Шчырая размова з Богам. Яе мы ўжо абмеркавалі. Другое – маленне. Гэта просьбы. Данііл кленчыў перад Господам пра тое, у чым меў патрэбу. Вядома, Бог ведае жаданні твайго сэрца лепш за цябе саму. Але ён чакае, пакуль ты назавеш гэтыя патрэбы перад ім. Трэцяе – пост. Героі Бібліі часта посцяцца, каб атрымаць адказ ці Божае дабраславенне. Яны абмяжоўваюць сябе ў ежы і пітве. Майсей 40 дзён нічога не еў і не піў на гары Сінай, калі атрымліваў ад Бога каменныя табліцы з прыказаннямі. Сам Ісус 40 дзён быў у пустыні, у пасце і адзіноце перад тым, як д'ябал спрабаваў спакусіць яго. Гэта абмежаванні для цела, якія дапамагаюць вывесці дух на першы план. Чацвёрты спосаб Данііла – зрэбніца. Гэта простае адзенне з таннай грубай тканіны. Яно сімвалізуе сціпласць, прыніжэнне і знешнюю непрывабнасць. Гэта адмова ад дароў свету. Смачнай ежы, пітва, прыгожага і багатага ўбрання, камфорту у імя стасункаў з Богам. Яно дапамагае аддаць усю ўвагу галоўнаму. І пятае – попел. Звычай пасыпаць галаву попелам азначае пакаянне. Бог ачышчае нас агнём, спальвае грэх, пераўтвараючы яго ў попел. Каб прыйсці перад аблічча ўсемагутнага Бога, які стварыў цябе ва ўлонні тваёй маці, бачыў твае костачкі, калі яны яшчэ фармаваліся, падарыў табе жыццё, трэба прызнаць сваю грахоўнасць і пакаяцца ў ёй. Дарагія дзяўчаткі, а як вы адчуваеце прысутнасць Бога ў сваім жыцці? Увесь час ці ў асобных выпадках? Падзяліцеся, калі ласка, ў каментарах. Буду ўдзячная за канкрэтныя прыклады з вашага жыцця. А цяпер давайте разам памолімся. Дарагі Господ, я ведаю, што ты побач, нават калі не адчуваю тваёй прысутнасці. Я прашу, прабач мне, калі сама аддаляюся ад цябе праз свой грэх. Дапамажы перамагаць ліхоту сэрца майго, адкрывацца на цябе, горача маліцца, адмаўляцца ад тых рэчаў, якія радуюць мяне больш за цябе, якія забіраюць месца ў маім сэрцы і становяцца яго ідаламі. Прашу, паказвай мне іх і давай сіл перамагаць. Божа, я прашу за тых слухачак, якія, магчыма, ніколі ў сваім жыцці не перажывалі тваёй прысутнасці.
з'явіся ім, напоўні іх сэрцы тваім мірам, ні з чым непараўнальным мірам, і дай ім жаданне шукаць цябе. Дабраслаўляю кожную дзяўчынку, якая зараз з намі, імем тваім. І дай нам усім з кожным днём быць бліжэй да цябе, Господ. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, вельмі няпроста мне далася наша сённяшняя размова, але я радая, што яна адбылася. Дзякуй, што выслухалі. Вельмі спадзяюся пачытаць і вашыя гісторыі. Напрыканцы хачу паказаць вам, як таленавіты чалавек асэнсаваў, што гэты талент яму даў Бог і стаў служыць Господу сваім талентам пісаць вершы. Сказала б, што пазнаёмлю вас, але вы дакладна ведаеце гэтага паэта. Ведаеце імя, ведаеце яго вершы і нават зможаце расказаць нешта на памяць. Але, магчыма, вы ўпершыню пазнаёміцеся з Рыгорам Барадуліным як з хрысціянскім паэтам. Эпіграфам да гэтага верша ён выбраў цытату з кнігі псальмаў, якую мы неаднаразова сёння прыгадвалі. Псальм 138:8. «Ці на неба ўзыду, ты там. Ці сыду ў апраметную, і там ты». Рыгор Барадулін умеў адчуваць Божую прысутнасць. Ты са мною і ў радасці, і ў бядзе, і ў сумятні вератлівай, і ў цярплівай маркоце тваё павадырства па свеце вядзе. Ты крылля, як ластаўцы, даеш душы на адлёце. Ты са мной, каб не быў я ў самоце нідзе. Ласка твая маладая ад знянацкай надзеі, кара твая ведушчая ведае, дзе жыве дабрыня, дзе ліха лішаць ліхадзеі. Я даскону ў палоне тваім і пасля папрашуся застацца ў вечным палоне душою. Я з табою, пакуль мяне носіць зямля, і калі перастану быць, застануся з табою. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мы правялі з вамі яшчэ адну незабыўную сустрэчу. Прызналі наяўнасць унутранай пустэчы і разабраліся, хто здольны яе запоўніць, даведаліся 3 прычыны, па якіх мы можам не адчуваць прысутнасць Бога ў сваім жыцці. І адшукалі 7 спосабаў ўсё ж такі адчуць яе, а таксама знайшлі пацверджанне і прагу Божага павадырства ў вершы Рыгора Барадуліна. Дарэчы, заметнікі «ты» і «тваім» ён піша з вялікай літары, каб не засталося сумніваў, каму адрасаваны гэты верш. Я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з вамі на тыдзень і зычу набліжацца да Господа, заўважаючы яго цуды, размаўляючы з ім, спяваючы хвалу, прыносячы яму свае жаданні, пакаянне, абмяжоўваючы цела і ўзрошчваючы дух. Бо Господ праведны і любіць праведнасць, правыя будуць бачыць аблічча ягонае. Святий, слава
Жанчыны надзеі.